Новыя абвінавачванні, анонс новых драконаўскіх тэрмінаў. Палітвязня Эдуарда Бабарыку абвінавацілі ў распальванні варожасці і арганізацыі масавых беспарадкаў. Яму пагражае да 20 гадоў зняволення. 1,5 года ён правёў у СІЗА паводле іншага артыкула – ухілення ад сплаты падаткаў. Тады ўзурпатар пераконваў, справа выключна эканамічная. Што цяпер з гэтай справай незразумела. Вітаю, шановнае гаспадарства, з вами Вітаўт Сіўчык, гэта студыя Белсат. Сёння, сярод іншага, распавядзем пра звальненні, дзейнасць літаратараў у выгнанні, а таксама візіт Лукашэнкі да Пуціна. Усё дым, той, хто больш атрымаў у пракаце, святы па радыё у суседняй палаце. Естественно, вы знаете ситуацию в Беларуси. Я вам очень благодарен вам лично. Вы в долгу никогда не останетесь. Белорусы в долгу не останутся. Прадстаўніка штаба Віктара Бабарыкі і юрыста Максіма Знака адправілі ў калонію. У якую менавіта, пакуль што невядома. Пра гэта ў Фэйсбуку паведаміў ягоны бацька. Імаверна, бліжэйшымі днямі ў калонію накіруюць і Марыю Калеснікаву, якую судзілі разам з Максімам Знакам. 6 верасня Менскі абласны суд пакараў прадстаўнікоў штабу Бабарыкі, Максіма Знака і Марыю Калеснікаву 10 і 11 гадамі калоніі адпаведна. Знака і Калеснікаву абвінавацілі паводле 3 артыкулаў крымінальнага кодексу. Змова з мэтай захопу ўлады, заклікі да дзеянняў скіраваных на прычыненне шкоды нацыянальнай бяспецы, стварэння экстрэмісцкага фармавання. Знак і Калеснікава спрабавалі аспрэчыць прысуд, але 24 снежня Вярхоўны суд пакінуў яго ў сіле. Вядомая беларуская плаўчыха, а таксама кіраўніца фонду спартовай салідарнасці Аляксандра Герасіменя выставіла на аўкцыён калекцыю сваіх алімпійскіх узнагародаў. 2 срэбныя медалі і 1 бронзавы. Стартавы кошт $90 000. Аляксандра кажа, што мусіць прадаць рэліквіі, каб кампенсаваць юрыдычныя выдаткі, звязаныя з расследаваннем фактаў рэпрэсіяў і карупцыі ў Беларускай федэрацыі футболу, а таксама каб дамагчыся разгляду заяваў аб дыскрымінацыі і парушэннях правоў чалавека у спартовым арбітражным судзе ў Лазане. Агульны кошт гэтых выдаткаў складае $80 000. Срэбраныя медалі плаўчыха здабыла ў Лондане ў 2012 годзе. Бронзавы медаль у Рыа ў 2016. 9 жніўня гэтак званы Вярхоўны суд ліквідаваў беларускі пэн-цэнтр аб'яднання беларускіх пісьменнікаў. Абрэвіатура пэн паходзіць ад словаў паэт, эсеіст, навеліст. Пэн-клубы ёсць ва ўсім свеце, але цяпер не ў Беларусі. Беларускі пэн быў вымушаны аднавіць сваю працу за мяжою. І ўжо зараз да нашага эфіру далучаецца новаабраная старшыня аб'яднання Тацяна Нядбай. Спадарня Тацяна, вітаю вас. Добрый вечер. Хацеў адразу запытаць, беларускі пэн будзе дзейнічаць з-за мяжы, у якой краіне аб'яднанне знайшло менавіта такое юрыдычнае апірышча? Гэта Польша, канешне, але тут важна сказаць, што нягледзячы на наша знаходжанне юрыдычнае, у Польшы наша дзейнасць не будзе абмяжоўвацца межамі гэтай краіны, а па-ранейшаму сэрцам і думкамі мы будзем з Беларусю, унутры Беларусі, а таксама з іншымі краінамі, у якіх на сёння апынуліся людзі слова, а яны, як вы ведаеце, цудоўна сёння рассыпаныя па ўсім свеце, па многіх краінах. Беларускі пэн-цэнтр, як пачулі, фармальна быў ліквідаваны так званым Вярхоўным судом, прайшоўся каток рэпрэсіяў таксама па пэн-цэнтры. Цяпер арганізацыя завецца Беларускі пэн. Ці гэта цалкам новая арганізацыя, ці ўсе сябры ліквідаванага пэн-цэнтру становяцца сябрамі беларускага пэн аўтаматычна?
Тут я, на жаль, павінна была б сябе самацэнзураваць, таму што мы гаворым зараз у жывым эфіры, у публічнай прасторы, а сёння закон, дакладней беззаконне ў Беларусі бязлітаснае да нас, хоць нічога супрацьзаконнага мы не робім, але так нас трактуюць, нібыта б мы рабілі. Таму я буду казаць з фармальнага пункту гледжання, фармальна менавіта беларускі ПЭН, рэспубліканская грамадская арганізацыя беларускі ПЭН-цэнтр была ліквідаваная 9 жніўня. Пасля гэтага была створана ініцыятыўная група, якая працавала над утварэннем аргкамітэта, над устаноўчым сходам, пасля прайшоў устаноўчы сход, і фармальна мы маем сёння іншую арганізацыю. Канешне, у сувязі з гэтым мы не гвалтам не ўключаем усіх сябраў беларускага ПЭН-цэнтра, ліквідаванага Мін'юстам, у новую арганізацыю, толькі тыя, хто хоча ўвайсці ў новую арганізацыю, яе ўвойдуць. Але зноў-такі сёння з прычынаў бяспекі мы не можам публікаваць ні спісу сябраў, ні спісу поўнага кіраўніцтва арганізацыі. Прычыны бяспекі тут абсалютна зразумелыя. Пры тым стане тэрору, які пануе ў нашай краіне, ведаем, што ўвогуле цэлыя прафесіі, у тым ліку журналісты, адвакаты, палітыкі, альбо сядзяць у турме, альбо эмігравалі, альбо былі вымушаны, можа, адысці ад сваёй дзейнасці, недзе, можа, сысці ў падполле. А літаратары, вось як беларускім пісьменнікам цяпер? Ведаеце, вельмі хорошае пытанне, на яго немагчыма даць адназначнага адказу. З аднаго боку, канешне, пісьменнікам прасцей, чым іншым творчым прафесіям, чым многім якім іншым творчым прафесіям, таму што займацца пісьменніцтвам можна з любой кропкі планеты, з любога месца, але разам з тым і складаней, таму што літаратура ў нас у прынцыпе не лічыцца прафесіяй, літаратурай складана зарабляць на жыццё, у нас могуць толькі, у нас, напэўна, на пальцаў адной рукі хопіць, каб пералічыць тых літаратараў, якія могуць жыць з літаратуры, дзякуючы міжнародным узнагародам перадусім. Ну, а большасць літаратараў для таго, каб мець магчымасць пісаць, працуюць на іншых працах, і таму яны трапляюць, вельмі часта гэта па сумяшчальніцтве журналісты, вельмі часта гэта па сумяшчальніцтве праваабаронцы, то бок гэта ўсе людзі, якія трапляюць ва ўсе тыя ва ўсе тыя пералічаныя вамі групы, і таксама, як і прадстаўнікі іншых прафесій, яны таксама аказваюцца за мяжой і мусяць выжываць у новых умовах. Беларускі ПЭН акрэслівае сваю дзейнасць у адмысловым маніфесце, дазволю сабе таксама яго зацытаваць. Беларускі ПЭН выступае за моўную разнастайнасць як у Беларусі, так і ў асяродках беларусаў свету. Разам з тым беларускі ПЭН надае выключную ўвагу абароне і развіццю пісьменства на беларускай мове. Спадарня Тацяна, вось наколькі гэта ўвогуле складаная задача цяпер падтрымліваць пісьменства ў роднай мове, калі ведаем, што мноства людзей апынулася ў выгнанні. Мы ведаем, што і ўнутры Беларусі, на жаль, гэтыя ўсе дзесяцігоддзі гэта было нялёгка. Нялёгка было таксама пісаць па-беларуску, развівацца. А цяпер, калі вось мы раскіданыя ў эміграцыі, беларускія пісьменнікі раскіданыя, вось якія выклікі цяпер стаяць? Ведаеце, я падказала на гэтае пытанне так, што беларускі ПЭН, ён, канешне, па сутнасці сваёй быў заўсёды беларусацэнтрычны, у тым сэнсе, што беларуская мова дыскрымінавалася ў Беларусі, літаратура дыскрымінавалася, і трэба было падтрымліваць, ствараючы нейкія лепшыя умовы для існавання беларускамоўных літаратараў у краіне. Але сэнс нашага аб'яднання гэта ўсё ж такі каштоўнасны стрыжань, вакол якога аб'ядноўваюцца літаратары, і ў гэтым сэнсе рускамоўныя беларускія літаратары таксама для нас з'яўляюцца паўнавартаснымі сябрамі ПЭНа. Усе іншыя мовы мы таксама вітаем, прымаем і прыхільна да іх ставімся. Мы перакананыя, што калі будуць у нас дзейнічаць правы чалавека, што калі дзяржава іх будзе датрымлівацца, што калі перамогуць і дзяржаўная палітыка будзе будавацца на тых каштоўнасцях, якія мы адстойваем, то для беларускай мовы знойдзецца магчымасць нармальнага развіцця ў нашай краіне, і мы зможам размаўляць на ёй, мець дакументаабарот на беларускай мове, і беларускія літаратары таксама будуць сябе нармальна адчуваць. У гэтым сэнсе я зараз ужо заканчваю існаванне ў дэмакратычнай краіне, можа крыху нават паляпшаць, нягледзячы на то. Гэта таксама іншамоўнае асяроддзе, як у Беларусі, у рускамоўным асяроддзе мы існуем, але тут для нас ёсць магчымасць не баяцца пакарання ў заўжыванні беларускай мовы, не будуць нас пазначаць фарбай,
ну, перадусім не будуць затрымліваць за беларускую мову. Сапраўды так, і адначасова ёсць, лунае такое меркаванне ў паветры, што ну, вось, вельмі шкада, але так ёсць вымушана, што актыўныя беларусы становяцца такой нават нацыяй эмігрантаў, што вельмі шмат актыўных людзей зараз за межамі Беларусі, і акурат вельмі істотна, каб гэтыя людзі не заставаліся сам-насам, былі згуртаваныя ў пэўныя арганізацыі, каб калісьці магчыма нават вярнуцца ў Беларусь альбо паслужыць беларускай культуры. Ўсё ж такі, спадарня Таццяна, хацеў запытаць, ці ёсць увогуле тэарэтычная магчымасць, што пэн-цэнтр будзе аб'ядноўваць і беларусаў у замежжы, ну і ўсё ж такі таксама атрымаць сувязь з беларускімі літаратарамі, можа, з моладдзю, маладымі беларускімі літаратарамі ўнутры краіны? Вы вельмі дакладна зараз сфармулявалі тое, чым мы збіраемся займацца. Менавіта так. Мы трымаем пад увагай людзей слова, незалежна ад іх месцазнаходжання. Я павінна сказаць, што яшчэ год таму, да ўсіх гэтых драматычных падзеяў у Беларусі, да 1,5 года таму, беларускія літаратары ўжо, многія з нас існавалі за мяжой і працяглы час, і непрацяглы час. І тое, што сёння такая вялікая колькасць людзей слова апынулася за межамі, канешне, робіць важным, ставіць вельмі важнае пытанне пра тое, каб усе мы маглі сінхранізавацца ў сэнсах, каб усе мы маглі адчуваць рытм нашага існавання, агульнае дыханне нейкае мець і не страціць, таму што можна размаўляць па-беларуску, але не разумець адзін аднаго, і не страціць вось гэтыя агульныя сэнсы і агульную мову паміж намі. І беларускі пэн, безумоўна, будзе трымаць у фокусе ўсіх людзей слова, незалежна ад іх месцазнаходжання. Але тут я хацела б сказаць яшчэ пра згуртаванне бацькаўшчыны, якое таксама будзе стварацца ў замежжы, і яно будзе ўжо адказваць, я спадзяюся, за ўсіх беларусаў, якія апынуліся па-за межамі нашай краіны. І ўсе мы, я асабіста, вельмі чакаю магчымасці вярнуцца. Спадарня Таццяна, дзякую вам вялікі за ваш час, за ваш каментар. Зычым таксама поспеху, як і ўсім беларускім незалежным арганізацыям, каб усё ж такі беларусы, нават апынуўшыся за мяжою, усё ж такі ўсё роўна гуртаваліся, захоўвалі беларускую культуру, памяталі пра будучыню Беларусі. Таццяна Нядбай, новаабраная старшыня беларускага пэну, была маім спадарства госцем. Ад справаў такіх звязаных з літаратурай да справаў больш грамадска-палітычных, больш шырокіх, спецпасланнік Францыі ў справе Беларусі Николя де ля Кост, які працуе цяпер з Літвы, заклікае працягваць санкцыйны ціск на рэжым Лукашэнкі, а таксама ўзмацніць падтрыманне грамадзянскай супольнасці ў Беларусі. Падчас нядаўняй прамовы перад сенацкай вайсковай камісіяй Францыі дыпламат падкрэсліў, якія-кольвек перамовы з цяперашнім рэжымам у Беларусі была б здрадаю беларускага народу. Далей цытата. Праз год пасля сфальсіфікаванага галасавання дэманстрацыі спыніліся. Дзяржапарат не даў расколены, сілавыя структуры паступова перахапілі ініцыятыву. Рэпрэсіі татальныя, напружанне пастаяннае. Кожную раніцу беларусаў ахоплівае трывога, якая не адпускае ўвесь дзень. Сітуацыя вельмі цяжкая, і ўсё гэта адбываецца побач з еўразвязам. Мы павінны рыхтавацца да будучыні і заставацца на баку беларускага народу. Мы мусім разумець, што структурныя рэформы ў Беларусі рана ці позна адбудуцца. Наша задача – слаць насельніцтву адпаведныя сігналы. Николя де ля Кост мусіў пакінуць Беларусь 17 кастрычніка пасля таго, як Менск адклікаў агрэман праз нежаданне дыпламата ўручаць даверчыя граматы Александру Лукашэнку. А граматы ён не ўручыў, таму што Францыя не прызнае Лукашэнку за прэзідэнта Беларусі. Звальненні праз палітычныя прычыны працягваюцца ў нашай краіне, не абмінула гэтая ганебная хваля і тэатраў. Усім вядомая гісторыя славутых купалаўцаў, якія сышлі з тэатру ў знак пратэсту супраць гвалту. Днямі ж стала вядома пра звальненне з рэспубліканскага тэатру беларускай драматургіі мастацкага кіраўніка Александра Гарцуева. Кадравыя чысткі адбываюцца ў Коласаўскім віцебскім тэатры, у гомельскім драматычным. А з магілёўскага драмтэатру прымусілі сысці вядомага барда Александра Баля, лаўрэата мноства прэміяў. Летась Александр Баль апублікаваў папулярны кліп пра набалелыя падзеі. Давайце разам паглядзім, за што рэжым Лукашэнкі помсціць творцам. На родине моей беда, беда, густая чернота над Русью белой, и бремя ей упрямой быть и смелой, чтоб не исчезнуть без следа. На родине моей беда, беда, крик
женщины от боли нестерпимой, кто бьет ее, зовет ее любимой, не чувствуя зато стыда. На родине моей беда, беда, тут кодло от лукавого рожденных, мир делит на ментов и осужденных, и нету на нее суда. На родине моей беда, беда, тут прокляты защитники народа, ведь слово честь для форменного сброда неслыханная ерунда. На родине моей беда, беда, и проще бы смолчать угрозу чуя, но ежели сегодня промолчу я, утрачу голос навсегда. На родине моей беда, беда, в могилах братских слышно нашим дедам, как вопреки их праведным победам смердит фашистская орда. На родине моей беда, беда, и в схватке с этой черною бедою смириться с этой чертовой ордою я не посмею никогда. Смириться с этой чертовой ордою я не посмею никогда. Вось такі кліп і спеў барда Александра Баля, якого цяпер прымушаюць сысці з працы. Між тым, спадарства, амбасада Беларусі ў Лондане абмяркоўвае з брытанскімі ўладамі аднаўленне рэйсаў авіякампаніі «Белавія», якая падпала пад санкцыі праз травеньскі інцыдэнт з самалётам Ryanair у Менскім аэрапорце. Самалётам «Белавіі» забаронена ўваходзіць у паветраную прастору Аб'яднанага Каралеўства. Тым не менш, Максім Ярмаловіч, амбасадар Беларусі ў Вялікай Брытаніі, распавёў, што пасля калядных вакацыяў перамовы у гэтай справе працягнуцца. І калі беларускія дыпламаты здолеюць дамовіцца аб скасаванні абмежаванняў для авіяперавозаў, то можна будзе прыкладаць намаганні і на іншых кірунках. Ярмаловіч таксама нагадаў пра канстытуцыйную рэформу, што рыхтуецца ў Беларусі, пра змены ў палітычнай сістэме і аб'явіў, што чакае адэкватнай рэакцыі заходніх краінаў на гэтыя захады. У санкцыйныя пакеты еўразвязу трапілі сярод іншых «Белавія» і «Белаэранавігацыя». Напярэдадні Новага году Буслаўскі касцёл адкрываецца для прыхаджанаў. 31 студзеня усе жадаючыя упершыню пасля пажару, які моцна пашкодзіў будынак касцёлу, могуць прыйсці ў яго на святую імшу. А ў першы дзень Новага году касцёл запрашае на ўрачыстасць Багародзіцы Марыі. 2 студзеня таксама запрашае на святую імшу. Раней парафіяне не маглі збірацца на імшу ў касцёле, бо пасля пажару, які здарыўся летась у траўні, гэта было небяспечна. Агонь моцна пашкодзіў дах, а вада з бранспойтаў нанесла шкоду сценам, падлозе і мэблі. Дзякуючы працы валанцёраў і грашовым ахвяраванням беларусаў, касцёл хутка аднаўляюць. Усяго на аднаўленне святыні сабралі больш за 1 100 000 рублёў. Цяпер касцёл накрыты часовым дахам справ на сцілу. І яшчэ адна навіна, якая таксама сапраўды радуе. Сергей Драздоўскі, дырэктар офісу людзей з інваліднасцю, палітвязень, які паўгода правёў пад хатнім арыштам, здолеў пакінуць Беларусь. Цяпер спадар Сергей у Нямецчыне, дзе папрасіў прытулку, і ўжо зараз, будучы ў бяспецы, далучаецца да нашага эфіру. Спадар Сергей, добры вечар. Добры. Перадусім хацеў спытаць, як гэта вось пачувацца пасля доўгіх пагрозаў, пачувацца на свабодзе і ў бяспецы? Ведаеце, сябры кажуць, выдыхай, але пакуль што не вельмі атрымліваецца. Усё ж такі адчуваецца нейкі заплечнік з таго часу, і такого выдыху няма. Але ж трэба далей жыць, і трэба развівацца, і трэба працаваць на тое, каб дасягнуць перамен. Як вам далося вось гэтае ўвогуле рашэнне выехаць з Беларусі? Ўсё ж такі, відавочна, што вы былі пад хатнім арыштам, пільна, напэўна, меліся таксама за вамі сачыць. Калі ўлады кажуць, што мяне адпусцілі, то не, канешне. Гэта была змена рэжыму, гэта была змена арышту на парукі, і 2 чалавекі паручыліся за тое, што я
не буду порушать законодаўства, не буду і буду з'яўляцца да следчага камітэту. Але, конечно, гэта выглядае вельмі странна, гэта як нейкія закладнікі у гэтай сітуацыі, гэтыя людзі былі. Як мне далося гэта рашэнне, вы ведаеце проста, калі я даведаўся, што яшчэ 2 следства ідуць у маім дачыненні, мне стало зразумела, што як бы не скончылася тое следства, якое развалілася амаль што, як бы яно не скончылася, вынік будзе адзін. Я буду сядзець, і мне гэта перспектывы вельмі не спадабалася. Таму я вырашыў, што не. Не моя гэта роля быць закладнікам у гэтай сітуацыі. Нагадаю таксама нашым тэлегледачам, што гэта была за справа. Гэта была цэлая кампанія тых, хто ўтрымоўвае ўладу супраць офісу правоў людзей з інваліднасцю. Вас паўгода трымалі пад хатнім арыштам. Таксама юрыста Олега Граблеўскага трымалі ў зняволенні ў СІЗА. І гэта была надзвычай гучная справа. Макей нават ездзіў у Нью-Йорк, сустракаўся з высокімі чыноўнікамі ААН, пра гэта распавядаў, казаў, што вы трацілі грошы Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў лезвітам не на пераварот у Беларусі. Ну, ведаеце што? Мы трацілі грошы на тое, каб выконваць канстытуцыйныя абавязкі нашай краіны. То бок мы дапамагалі грамадзянам атрымліваць адвакацкую дапамогу. Гэта усеагульнае права, якое належыць чалавеку у любых абставінах, у любых абсалютна. І калі гэта абвінавачанне пайшлі ў наш адрас, ну, ведаеце, па-першае, яны абвінавачанні былі зусім не пра тое, зусім. Потым яны гэта трошки паднавілі і трошки змянілі іх. А арышт быў у нас і затрыманні, і обшукі былі зусім па другой статьі і па другім артыкулы. І гэта было вельмі смешна назіраць, як ДФР змагаўся за тое, каб мы у нечым прызналіся, каб мы зрабілі нейкія прызнанні, якія яны самі не ведалі. Але мы ад нас гэта патрабавалі. Ну і нейкі чалавек у штатскім, які мне прадставіўся Андрэем, і он таксама вельмі мяне так, как гэта, вельмі уразліва змагаўся добиться того, каб я нешта яму расказаў, так. То бок вас абвінавачвалі, па сутнасці, так гэта прадстаўлялася, што офіс людзей з інваліднасцю дапамагаў людзям з інваліднасцю, але дапамагаў таксама менавіта, каб яны знайшлі сабе адваката, калі супраць іх былі нейкія справы, завезеныя ў сувязі з пратэстамі і абаронай сваіх грамадзянскіх правоў. Ну, нас абвінавачвалі ў тым, што сярод тых грамадзян, якім мы дапамаглі, аказаліся людзі без інваліднасці. Хаця мы заўсёды казалі, што квіток інваліда, які выдае дзяржава, для нас не вельмі важна на самой справе. І калі да нас людзі звяртаюцца, і у той час, калі пачаліся гвалт са стараны міліцыі, у той час, калі гэты гвалт стаў такі масавы, мы не маглі стаяць у старане. Канешне, мы вельмі недакладна глядзелі, ці мае чалавек інваліднасць ці не, і он прыйшоў да нас па дапамогу, і мы яе аказвалі. І таму мы накіроўвалі чалавека да адвакатаў, таму што, ну, ведаеце, нашага статусу недастаткова, каб дапамагчы ў судзе чалавеку. І таму мы адпраўлялі да адваката, а гэта аплачваў, так. Спадар Сергей, вось паколькі вы цяпер на свабодзе ў бяспецы, хацеў, каб вы, можа, больш падрабязна распавялі пра гэтыя допыты ў ДФР. На старонцы праваабарончага цэнтру «Вясна» нават прагучаў такі тэзіс, нібыта следчы гаварыў, што прызнаваў, што вы нічога не рабілі антыканстытуцыйнага і што, ну, вы рабілі ўсё па закону, але, цытата, супраць інтарэсаў дзяржавы. То бок, увогуле, ну, незразумелая такая фармулёўка у лоб была сказаная следчым ДФР. Што яны ўвогуле мелі на ўвазе? Як яны тлумачылі гэта? Ну, ведаеце што, ну, насамрэч гэта былі не допыты. Яны гэта называлі бяседамі. Бяседы. Адна бяседа, другая, трэцяя бяседа. Гэта звалася бяседамі. Але ж з гэтай бяседы не меў магчымасці ўстаць ды сысці.
То бок по сутнасці гэта былі, канешне, допыты, але ж допыты у такім стане, што міліцыянты усе свае паўнамоцтвы выкарыстоўвалі супраць закона, насамрэч. То бок я ад пачатку патрабаваў адваката, мне яго так і не далі, і адвакат прыйшоў да мяне толькі ў следчы камітэт. І у ДФР гэтага не было. Адвакаты нават у другі раз адвакаты 7 гадзін прастаялі ўнізе, іх так і не дапусцілі да нас. Хаця я патрабаваў, Олег патрабаваў, адвакаты патрабавалі, але ж у наших апанентаў, наших следчых было нейкая такая прымаўка. Яны увесь час сказалі: вы нічога не дакажаце. Што б вы тут не казалі, вы нічога не дакажаце. І я упэўнены, калі іх зараз спрасіць, яны будуць красты жэрці, што мы нічога не казалі ні пра адваката, ні пра каго. Ну, так. Ну, што, насамрэч, гэтыя допыты былі, такія мяккія, у мой адрес, такія мяккія, такія убаюкваючыя, мяне пыталіся неяк упэўніць у тым, што я ўсё ж такі зрабіў нешта не так, і што я павінен прызнаць гэта. Потым залятаў нейкі такі маленькі следчы, які пачаў араць, што я, как это он говорил, преступник, что мое место в колонии, что я должен готовиться лет на 7-8 садиться, ну и так дальше, и так дальше. То есть это была такая череда. Так, і так працягвалася першы дзень, другі дзень, першы допыт, другі допыт, трэці допыт. Нават в обшук у нас называўся не обыском, не обшуком, а называўся осмотром места преступления. Хотя, по сутности, это той самый обшук. И з изъятиями, с тем, что следчий сам усё переварашил, усё переглядел, тягнул все, что ему, так скажем, сподобалось, и что он решил, что это будет полезным. Неяк так. Тому тое, што рабіў ДФР, гэта было ўсё супраць усіх працэсуальных норм. Так, злачынства, канешне, тое, што месца злачынства, як вы сказалі, працытувалі гэтых следчых, месца злачынства, якое заключаецца ў тым, што даюць грошы, каб аплаціць адваката, хочацца толькі пазычыць следчым, каб яны займаліся рэальнымі злачынствамі і рэальнымі справамі, якіх цяпер проста мноства сярод тых, хто ўзурпоўвае ўладу. Спадар Сергей, Офіс правоў людзей з інваліднасцю, як і мноства недзяржаўных арганізацый у Беларусі ліквідаваныя. Ведаем, што гэты офіс таксама шмат дапамагаў, уласна, мэтава людзям з інваліднасцю. Што будзе цяпер? Вы цяпер за мяжою, арганізацыі фармальна ўнутры Беларусі няма. Вось як дапамагчы людзям абараніць свае правы тым, хто знаходзіцца на радзіме? Ведаеце, нашы магчымасці, канешне, вельмі скараціліся, і зараз мы маем, онлайн, і мы будем налаживать зараз сувязь. Мы зараз уже здымаем з нашага сайту нейкія рэчы, які, калі людзі до нас звяртаюцца, але ж іх вельмі мала. Таму мы будем зараз развіваць на мессенджерах, на Телеграме, будем развіваць наши сервисы, и будем, як минимум консультовать людей, як минимум будем давать людям информацию, як минимум будем это робить. Так само мы будем развивать международную деятельность, потому что трэба, каб наши сяброўскія организации людей с инвалидностью свету ведали и разумели, что отбывается в Беларуси, ведали, что и як з гэтым можна і трэба рабіць, якім чынам можна дапамагаць людям. Таму што наша ўлада вельмі схільна да таго, каб абманваць гэтыя арганізацыі і прымаць ад іх усё. І гуманітарную дапамогу, і грошы, ўсё насамрэч. Таму мы лічым, што мы павінны казаць праўду і павінны даносіць людям тую сітуацыю, якая ёсць.
Ну Спадар и, Сергей, конечно, дзякую вам мы вялікі за гэтую размову. Зычым вам таксама моцы, падтрымання, таксама падтрымкі для тых людзей, якім вы прысвячалі сваю працу, для людзей з інваліднасцю, якім таксама складана, асабліва ў гэтай атмасферы тэрору ў Беларусі цяпер. Сергей Драздоўскі, кіраўнік офісу правоў людзей з інваліднасцю, былы палітвязень, цяпер у Нямецчыне, быў маім гаспадарства госцем. Сапраўдныя сябры, як то кажуць, пазнаюцца і ў горы, і ў радасці. І цягам цэлага году Белсат распавядаў вам пра тое, што адбываецца ў Беларусі і ў свеце, выкрываў злачынствы антынароднага рэжыму і нагадваў пра тых, хто ў Беларусі пацярпеў праз рэпрэсіі. Але ў чароўную навагоднюю ноч Белсат запрашае ўсіх сваіх сяброў супольна загадаць самае запаветнае жаданне і адсвяткаваць як след. Абяцаем багата музыкі і жартаў, жестачайшы мульт і мюзікл «Вяртанне дадому», народны альбом «Крамбамбулю» і шмат чаго іншага. У 23 гадзіны 45 хвілінаў глядзіце навагодні зварот Святланы Ціханаўскай. Вас чакае сюрпрыз. А як праходзіў запіс гэтага звароту, вы можаце ўбачыць ужо зараз, бо на здымачнай пляцоўцы з камерамі пабываў наш журналіст Сергей Падсасонны. Кожны, хто хоча перамен, павінен пачуць наш агульны зварот да беларусаў аб тым, што наша справа працягваецца, што мы ўсе разам ідзем да перамогі і каб натхняць людзей. У Вільні адчувальная тэмпература мінус 15, вельмі і вельмі холадна. І тут записваецца навагодні зварот Святланы Ціханаўскай, які, спадзяюся, разагрэе і эмоцыі і ўсіх нас. Все, што мы робім, перш за ўсё дзеля палітычных вязняў. Як я казала, гэта наша першапачатковая мэта, а наступная мэта гэта перамены, гэта новыя сумленныя выбары. У нас у новым годзе ўсё атрымаецца. Я спадзяюся. Жыве Беларусь. Жыве вечна. «Пахне чабор» – гэта назва вершу беларускага паэта Петруся Броўкі, але апошнім часам гэтая фраза стала ўжывацца замест альбо побач з воклічам «Жыве Беларусь». У адказ на яе кажуць «пахне вечна» альбо «пахне». Словазлучэнне так распаўсюдзілася сярод беларусаў, што мы ўключылі яго ў свой спіс словаў і фразаў гэтага года. «Свабода» стала сімвалічным словам года пасля пратэставай эйфарыі 2020-га, калі беларусы адчулі сябе свабоднымі. У 2021 пад катком рэпрэсіяў большасць беларусаў зразумела, што значыць, калі свабоду адымаюць у простым і пераносным сэнсе. У краіне на сёння знішчаныя практычна ўсе незалежныя медыі і грамадскія арганізацыі. З працы звальняюць тысячы людзей па ўсёй Беларусі. Вынішчаецца любая праява свабоднай думкі. Свабода за гэты год стала для беларусаў безумоўнай каштоўнасцю. Палітвязні – слова, што сёлета гучала найчасцей. На сёння ў Беларусі прызнаныя палітычнымі вязнямі 967 асобаў. Гэта ўдзельнікі апошняй прэзідэнцкай кампаніі, валанцёры, грамадскія актывісты, бізнэсоўцы, блогеры і журналісты, праваабаронцы. Усе, хто хацеў скарыстацца сваім правам на ўдзел у мірных сходах, на выказванне свае думкі і на ўдзел у палітычным жыцці краіны, а таксама
прафесійна выконваў сваю працу. За кратамі апынуліся людзі самых розных узростаў і самых розных прафесіяў. Увесь ЗРС беларускага грамадства. Кіберпартызаны. Новае, але важнае слова для беларускага грамадства. Кіберпартызаны – групоўка беларускіх хакераў, якая змагаецца з рэжымам Лукашэнкі і дзее ва ўмовах поўнай ананімнасці. Яны распачалі сваю дзейнасць у адказ на дзяржаўны тэрор супраць пратэстоўцаў летась у жніўні. А пасля праславіліся ўзломам базаў звестак МУС, публікацыяй матэрыялаў, што кампраметуюць сілавікоў, выкладаннем у адкрыты доступ службовай і сакрэтнай інфармацыі. Спадарства. У Беларусі, як ужо было сказана, прызнанымі афіцыйна 967 палітвязняў. Адзін з іх – Рамуальд Улан, прадпрымальнік са Смаргоні. У каментары ў інтэрнэце Рамуальд размясціў здымкі з асабістымі звесткамі міліцыянтаў, якія ўдзельнічалі ў беззаконных затрыманнях і судовых і лжэсведчаннях. Суддзя палічыў гэта паклёпам і прызначыў пакаранне – 2,5 года так званай хіміі. Трымайцеся, сябры, і жыве Беларусь! Непрызнаны беларускім народам і захадам, але чаканы госць у Расіі. Лукашенка сёння сустрэўся з прэзідэнтам Расіі Владзімірам Пуціным. Узурпатар размаўляў з гаспадаром Крамля больш за 3,5 гадзіны, але публічна прагучала вельмі няшмат. Што маглі прапанаваць бакі адно аднаму, ўжо зараз абмяркуем з беларускім палітолагам Валерам Карбалевічам, а таксама расійскім палітолагам Андрэем Суздальцавым. Вітаю вас, добры вечар. Добрый вечер. Спадар Валер, першае пытанне да вас. Усё ж такі, з чым Лукашенка паехаў да Пуціна? Навошта была патрэбна гэтая сустрэча? Я думаю, галоўная тэма перамоваў было пытанне пра так званы транзіт улады ў Беларусі. А дакладней, яго адсутнасць. Справа ў тым, што у верасні мінулага года падчас перамоваў у Сочы Лукашенко паабяцаў ажыццявіць транзіт улады і сысці ў адстаўку. Пра гэта казаў міністр замежных спраў Расіі Сергей Лавров пасля перамоваў у Сочы. А цяпер прайшло шмат часу, і Лукашенко перадумаў. І цяпер, калі глядзець на праект Канстытуцыі, які надрукаваны, то ён нікуды сыходзіць не збіраецца і фактычна до 25 года будзе працягваць займаць сваю пасаду. І Лукашенко хацеў бы атрымаць ад Пуціна падтрымку гэтай прапановы. Таму што праводзіць рэферэндум у піку ў Маскве, скажам так, не вельмі зручна, не вельмі комфортна, а можна нават і небяспечна. Які адказ даў Пуцін? Я думаю, што Пуцін пагадзіўся. Таму што, па-першае, Лукашенко ўзяў сітуацыю ў краіне пад кантроль, але самае галоўнае іншае. Моцна абастрыліся адносіны паміж Расіяй і Захадам. І ў такой сітуацыі Пуціну патрэбен менавіта Лукашенко як адзіны саюзнік у канфлікце Расіі з Захадам, як чалавек, які без тармазоў, які, в прынцыпе, можа, скажем так, троліць Захад, актыўна падтрымліваць Расію, і прычым Лукашенко можа рабіць тое, што, скажем, не рашаецца казаць услых Пуцін. Напрыклад, пра размяшчэнне ядзернай зброі ў Беларусі і так далей, такім чынам пужаць Захад.
То бок цяпер Лукашенко патрэбен Пуціну, і таму ён не будзе настойваць на тым, каб Лукашенко сыходзіў. Спадар Андрэя, ці вы пагаджаецеся з такім меркаваннем, ці сапраўды Пуцін, Крэмль адмовіўся вось ад тых тэзаў у Сочы, якія былі год таму, і прымае Лукашенко, ну няхай там сабе кіруе, папрасілі мы яго сысці, ён не сыходзіць, ну няхай ужо так сабе застанецца. Если бы это было так, то он получил бы деньги, а денег он не получил. Больше того, первичный запрос был 3,5 миллиарда долларов. Не было даже разговора об этом. Москва объяснила, что и так она помогает Беларуси. Цена за газ. Если продавать в Беларуси газ по цене рыночной, это 40 миллиардов долларов. Это, извините, пожалуйста, это 2/3 всего ВВП республики. Дальше доступ к госзакупкам. Это огромные деньги. И, в общем-то, и там кооперация, хотя я не представляю, что может сделать белорусская сторона в отношении авиастроения. Там надо технологии передавать. Все. Денег нет. Это первое. Второе. В противостоянии с Западом, тут с Валерой я немножко не соглашусь, но немного. Дело в том, что Лукашенко бесполезен. Он не союзник. Он ничего, так сказать, он даже с базу не разместил, которую просила Россия в 2015 году. База как раз против системы ПРО, которая размещена в Польше. Чтобы это мгновенно должен быть удар. Он это не сделал. Поэтому вот в его выступлении вроде там размещения ядерного оружия все прекрасно понимают, что это невозможно. Вот. То есть на самом деле России нужен диалог. И она настаивает на переговорах с Западом сейчас, из которой даже дата 14 января. И я тут не удивлюсь, что если Лукашенко окажется разменной монетой. Он это боялся, когда была первая встреча с главой нынешней администрации США Джо Байденом 16 июня в Женеве. Он действительно реально боялся, что с ним просто используют как в перерасчетах. Такой вариант тоже нельзя, так сказать, не учитывать. Из того, что обсуждалось, да, финансовый вопрос обсуждался, но ведь Лукашенко ничего не привез. В Крым он не полетел и не полетит. В общем-то, до сегодняшнего дня не гармонизирована ни одна эта союзная программа 28. С чего помогать-то? Это раз. А по поводу Конституции, тут надо объяснить. На самом деле Россия, обратите внимание, до сегодняшнего дня вообще в устах Путина не было слова Конституция, белорусская конституция, новая конституция. Вообще никак не говорилось. Потому что, конечно, давайте понимать правильно, то, что Лукашенко занялся конституционным, так сказать, переустройством, реформой фактически, это транзит. Если бы он выиграл бы выборы 81%, зачем бы тогда надо было это делать? Все эти кривляния целый год. С комиссиями и тому подобное. Он их не выиграл. Потому что эта суета ищет варианты, сказать, остаться, легитимизировать. Видите, два контура Конституции. Один первый контур избираемый, фиктивно, конечно, вообще неизбираемый контур. Разделенная элита, разделенная номенклатура. Это война Алла Белороза готовится. Это очень сложная процедура. Это недееспособная Конституция. Она не сможет работать. Он ищет убежище. То есть транзит идет. Спадар Андрэй заявіў, што Расія грошаў не дае. Сапраўды віцэ-прэм'ер Стапкоў казаў, што трэба ў Расіі папрасіць крэдыт на 3,5 мільярды долараў. Спадар Валер, хацеў вас запытаць, а як цяпер тады Расія падтрымоўвае Лукашэнку, калі вось так і пра грошы гаворкі не ідзе? Ну хіба што толькі тое, што Лукашенко папрасіў пра сумесныя вучэнні у лютым-сакавіку 22 года, акурат падчас правядзення так званага рэферэндуму, што рускія войскі будуць у Беларусі. Падтрымка ў розных формах і за кошт танных энергарэсурсаў, і за кошт таго, што Расія дапамагае Беларусі абыходзіць заходнія санкцыі. Пра гэта, дарэчы, Лукашенко сёння адкрытым тэкстам казаў. І палітычная падтрымка, інфармацыйная падтрымка, дыпламатычная падтрымка, ваенная падтрымка. Гэта ўсё адбываецца. І гэта даволі важна, псіхалагічна важна для Лукашэнкі, для кіроўнай номенклатуры ў Беларусі. І не выпадкова Лукашенко ўвесь час, калі там
значит, сварится с Заходом, весь час скажем, мы с Путиным. Мы вот с Путиным вам так дамо. Вот. И ось ён сапраўды адчувае расійскую падтрымку. Вось. Наконт грошай, ну, бачите, еще нічога ж не вядома. Перамовы ідуць, і магчыма, што нешта і атрымае, можа не 100%, што просіць беларускі бок, но але нешта атрымае. Вот жа Путін казаў, што там яшчэ ў верасні, здаецца, 600 мільёнаў даляраў расійскага бюджэта, расійскага ўрада цягам 2 гадоў, 1,5 гадоў атрымаем. Ну, нешта атрымаюць, не думаю, што зусім не будзе нічога. Спадар Андрэй, вось вы сказалі, што Лукашенко нібыта шукае прытулку, што ён цяпер шукае прытулку. Вы маеце на увазе, што Лукашенко можа збегчы ў Расію, калі не будзе кіраваць у Беларусі? Патлумачце сваю думку. Не сбежит. Не сбежит, он будет висеть до последнего. Бежать ему некуда. В общем-то, объективно говоря, Россию он ненавидит. В общем-то, мы все прекрасно знаем отношение его к Москве. Я только добавить хотел, вот здесь, да, действительно, я с Валерой соглашусь, 9 сентября Путин сказал, что Россия готова помочь Беларуси в плане кредитов на $640 миллионов, Валерий. И это было разложено до декабря 2022 года, учитывая, что если будут какие-то эти процессы интеграции, то есть эти 28 программ. Лукашенко хотел получить, конечно, несколько раз больше, но и интеграции ж нет. Это одно направление, то есть это интеграционное, что делает Москва в отношении Беларуси. Второе направление – вот это выход из конституционного кризиса, потому что, кстати говоря, в Москве вот именно в самом верхам нет такой прям вот зацикленности, что вот Лукашенко должен уйти. Но если у него получится удержаться, пускай держится, то есть там подход такой, знаете, выживет, не выживет. Но в принципе по России этот кризис бьет. Конечно, бьет, и это мы видели еще миграционный, когда был кризис, когда Москва сначала вроде так радостно поддержала, потому что там свои проблемы с Евросоюзом. Ну, типа вот получили, так получили. А потом ведь мы прекрасно понимаем, что именно диалог между Меркель и Путиным вопрос-то решил. И Лукашенко никуда даже не дернулся просто-напросто. То есть вот вывозил, и сейчас до сих пор еще вывозит этих вот мигрантов. Поэтому здесь тонкая игра идет. Я соглашусь с Валерой, что да, и публично, и дипломатично, то есть мы все это поддерживаем, союзник, тому подобное и так далее. Но знаете, такой вот, когда смотришь такой саммит, видишь его здесь, вот в Москве его оценивают, это как с больным человеком. Вот мы тебе не даем никакого повода на нас обидеться. Вот кто-то хотел, вот возьми, сделай, и так далее, и тому подобное. Но проблема в том, что он и сделать особо-то не может. Он даже организовать некоторые процессы, которые необходимы может. Он просит помочь санкциями, он сегодня об этом говорил много по санкциям, именно санкции он подает как вот главная причина, так сказать, по помощи России, вот душится. Хотя это не так. Санкции еще не действуют. Фактически Клайпеда отгружает Кали, так как отгружала. Вот. Но он к чему это все говорит? То, что он ищет варианты, ему действительно нужны колоссальные ресурсы. Колоссальный ресурс. Не эти вот 640 миллионов, это для него подачка просто. А других денег у него нет. Тут очень странный момент. Понимаете, вот я не могу понять тоже. Вот они подали справку о ситуации белорусской экономики. Справка прекрасная. Масса статистики и так далее. Зачем просите дать деньги? Ведь Путин их поймал на этом сегодня. Он так сказал, что, ребята, вот у вас тут все хорошо с экономикой, какие деньги? Но мы-то прекрасно понимаем, что какая-то белорусская статистика. В общем-то, то есть Москва не хочет сильно вкладываться. Она хотела бы, чтобы республика оставалась близко к ней, даже, может, такая союзная, но как-то хотелось бы, чтобы все-таки решился проблема сама в Беларуси. Не очень понимается так, что это почти невозможно. И с интеграцией практически невозможно. Потому что надо понимать, вот мы как специалисты, наверное, Валера согласится, или Лукашенко, или интеграция. То есть вместе несопоставимы. В общем-то, в Москве это не очень понимают. То есть тут тоже какая-то есть дискуссия по этой части. Но с деньгами не разбрасываться Москва не собирается.
Ну, калі казаць пра меркаванне акурат грамадзянаў Беларусі, то і без Лукашэнкі, бадай, большасць ніякай інтэграцыі глыбокай не хоча. Спадар Валер, хацеў у вас запытаць, вы расказалі вось пра гэты тэзіс змена Канстытуцыі, тое, што рыхтуе Лукашенка, і кажаце, што, ну, па сутнасці, гэта вынік, ну, жаданняў Масквы, што вось гэта яны хацелі, каб там быў транзіт улады ў Беларусі, але, нягледзячы на папярэднія злівыя засцярогі, што, напрыклад, Саюз з Расіяй будзе ўпісаны ў Канстытуцыю, ці нейкія яшчэ такія уклоны ў бок Расіі. Ну, акрамя пазбаўлення нейтральнага і без'ядзернага статуса, там, бадай, нічога пад Расіяю не напісана. Збольшага Канстытуцыя выглядае альбо нешта такое, як у Казахстане, альбо нешта такое, можа, нават як у самым Савецкім Саюзе, толькі ўнутры самой Беларусі. Не, ну, это Конституция незалежной державы. И я тяжко все уявляю, что там можно было еще записать на конт интеграции с Россией. Ну вот, безъядерность, нейтральность, это знікла, ну и это сапраўды жест у бок России. Там еще есть некий пункт про магчымасць з'яўлення белорусских вайскоўцаў за межами Беларуси. Я думаю, что это таксама жест у бок России. Ну и все. И я, в принципе, не чакаў, что нечто там может быть в этом документе про интеграцию. Вось. Пытанне у тым, что президентские выборы наступныя ў Беларусі ў 25-м годзе. Вось. И Лукашенко можа просто перасидзець Путина. Не думаю, что Путину это падабаецца. Вось, ну, але што не зробіш дзеля таго, каб, скажем так, падтрымаць саюзніка. Я лічу, што вот блізкім часам некай разрадкі ў адносінах паміж Расіяй і Захадам наўрад ці будзе назірацца. Пакуль што сітуацыя ідзе па шляху эскалацыі. Вось, і ў такім разе вось такі саюзнік, як Беларусь, саюзнік, які, скажем так, не столькі рэальны саюзнік, колькі сімвалічны саюзнік, які ўвесь час троліць Захад. Вось гэты міграцыйны крызіс, вось гэтыя заявы пра магчымасць некай вайны, заявы пра з'яўленне ў Беларусі ядзернай зброі, пра тое, што вось, так сказаць, Украіна такая дрэнная, якая там зброю праз мяжу перавозіць, прабачце, вось, і так далей. Ну, гэта павінна падабацца Маскве. Вось, чым горш адносіны Беларусі з Захадам, тым лепш для Масквы, бо гэта азначае, што іншага варыянту, акрамя сяброўства, саюзніцтва, хавроцніцтва з Расіяй у Беларусі няма. Таму у гэтай сітуацыі любы іншы палітык на чале Беларусі, у яго не будзе такога адмоўнага бэкграунду ў адносінах з Захадам. Ён можа пачынаць адносіны з чыстага ліста. Вось Лукашенко для Захада уже, так сказаць, фігура абсолютно токсичная. І гэта таксама падабаецца Путину, падабаецца Москве. І в этой ситуации обострения конфликта, ну, менять Лукашенко на некого неведомого, это пэўная рызыка. Спадар Андрэй, напрыканцы хацеў запытаць, мала ў нас застаецца часу, но вось калі Лукашенко не мае ані падтрымкі ў беларусаў, ані не мае ніякага выйсця на захаду і прыперты да сцяны, ці Расія будзе на яго, будзе яго даціскаць? Вось новы пасол, які мае з'явіцца ў Мінску, Барыс Грызлоў, ці гэта прыкмета таго, што Лукашенко будуць даціскаць? Не скажу. Не имею права. Зразумела гэтае меркаванне. Спадар Валер, можа яшчэ караценька, вельмі коротка. Ну, сапраўды, беларускі бок хваліцца, што добрая у нас эканоміка, расійскі бок Пуцін таксама кажа, што эканоміка беларуская выдатная. Напэўна, чакаць і наступных візітаў Лукашэнкі да Пуціна. Будуць і далей спрабаваць выцягнуць грошы з Расіі? Я не думаю, что нечто моцна поменяется в адносінах Беларусі і Расіі. Я думаю, что зноў
по 6 разоў на год будуць весці перамовы по 3, 5, 6 гадзінаў. Вось. І, в прынцыпе, ўсе тыя пытанні, якія былі ў парадку дня гэтым годам, 2021, прыкладна тое самае будзе і в 2022 годзе. Ну, узмацняецца расійская военная, вайсковая прысутнасць на тэрыторыі Беларусі. Вось новыя вайсковыя вучэнні наступным годам. Вось гэта, мне падаецца, ну, вось відавочная тэндэнцыя гэтага года, якая працягнецца і наступным годам. Спадар Валер, спадар Андрэй, дзякую вам вялікі за ваш час. Дзякую вялікі за гэтую дыскусію. Валер Карбалевіч, а таксама Андрэй Суздальцаў, палітолагі, былі маімі і спадарства госцьмі. Напрыканцы спадарства мы не ведаем, колькі беларусаў мусілі пакінуць краіну за апошнія 1,5 года. Сапраўды гэта цяжка падлічыць. Рэпрэсіі не спыняюцца, значыць, лічбы будуць павялічвацца. Музыка Владзімір Пугач напісаў на сваёй старонцы ў Facebook: «Сумую вельмі па тых з вас, хто быў побач амаль штодня, па тых, з кім бачыліся рэдка, але дастаткова было ведаць, што мы ў адным горадзе, у адной краіне, а значыць, усё норма». Гурт Джей Морс выпусціў новы кліп на песню «Бывай», прысвечаную тэме эміграцыі. Прапаную яго разам паглядзець. Я ж на сёння з вамі развітваюся. Наперадзе аб'ектыў з Александром Пуцілам. Заставайцеся з Белсатам. Усё дым, той, хто больш атрымаў пракаце, святы па радыё у суседняй палаце. У шпіталі няма гарачай вады, рыхтаваліся да світанку, гады пакуль няма на вуліцах танкаў. Як ты, я спадзяюся, было варта, амаль што не даходзяць факты. Трывай міма, імкнуцца самалёты, вырай, не далятаем так, што бывай, бывай. Сонныя ў лістападзе сады, раптам захварэла маці. Гады па радыё, навіны ў палаце. Альбо пропаведь, альбо споведь, альбо нам пакіне пустыя бланкі. Жыццё і мы не спім, чакаем світанка. Як ты, я спадзяюся, было варта, амаль што не даходзяць факты. Трывай міма, імкнуцца самалёты, вырай, не далятаем так, што бывай.
Украінскі ўрад працягнуў прынятую год назад пастанову, паводле якой рэпрэсаваныя беларусы маюць магчымасць заставацца на тэрыторыі Украіны без рэгістрацыі да 180 дзён. Гэта аб'ектыў, я Александр Пуціла. Добрый вечар. Супрацоўніцтва ў авіабудаўніцтве і хуткія сумесныя манёўры, пераднавагоднія клопаты Лукашэнкі ды Пуціна. То, что мы прибавили товарооборот, и ВВП у нас выросло за этот санкционный год на фоне пандемии, в этом большая заслуга Российской Федерации. Стаўка экспартнага мыта на нафту і нафтапрадукты амаль на траціну менш. Што страціць айчынны бюджэт? Гэта было для Беларусі недзе там 5-7% ВУПу, гэта шмат было грошаў. Якім будзе навагодні стол для беларусаў у эміграцыі? Такі стол, ён цалкам не накладны, вельмі эканамічны, часу не трэба шмат затрачваць на прыгатаванне. Супольная поездка на пазадарожніку, перамовы сам-насам ды камандны выхад на лёд. Такая праграма асабістай сустрэчы Пуціна і Лукашэнкі ў Санкт-Петербурзе. Не абмінулі вайсковай супрацы ды дамовіліся пра вучэнні на тэрыторыі Беларусі акурат падчас рэферэндуму аб Канстытуцыі. І ўсё гэта на фоне 5-га пакету санкцыяў і абнародвання праекту той самай Канстытуцыі. Мае калегі працягнуць. Увечары на піцерскі лёд у складзе адной каманды выйшлі Владимир Путин і Александр Лукашенко. Аднак дэманстрацыя адзінства зусім не азначае, што інтарэсы бакоў супадаюць, асабліва, калі гаворка ідзе пра грошы. Пра тое, што Менск будзе прасіць крэдыт у Масквы, заявіў першы намеснік прэм'ер-міністра Беларусі Мікалай Снапкоў. Гаворка пра 3,5 мільярды долараў. Гэткая сума спатрэбілася афіцыйным уладам Беларусі пасля ўвядзення амерыканскіх санкцыяў. Як зазначыў чыноўнік, большасць міжнародных фінансавых арганізацыяў адмаўляецца ад супрацы з Менскам. На дадзены момант у прапрацоўцы заключэнне новай стабілізацыйнай праграмы з Еўразійскім фондам стабілізацыі і развіцця з вылучэннем дзяржаўнага фінансаванага крэдыту Расійскай Федэрацыяй. Агульная сума запытаных сродкаў 3,5 мільярды долараў, што дазволіць кампенсаваць выпадзенне еўрапейскіх грошай для рэфінансавання доўгу. Міністэрства фінансаў Беларусі намінавала выпуск дзяржаўных аблігацыяў на больш як 2,5 мільярды долараў. Гэта каля 60% усяго ўнутранага доўгу Беларусі. Пра крэдыты Пуцін і Лукашенко размаўляюць рэгулярна. У верасні дамовіліся пра больш як 600 мільёнаў долараў для Беларусі. Тады ж Пуцін і Лукашенко ўзгаднілі 28 праграмаў інтэграцыі Расіі да Беларусі. Гэтым разам перамовы маглі закрануць праект новай беларускай канстытуцыі, апублікаваны напярэдадні. Адзін з пунктаў адмовы Беларусі ад нейтралітэту і без'ядравага статусу. Пры гэтым Лукашенко папрасіў Пуціна не спыняцца і ўзмацняць вайсковую супрацу. Вы, ваши военные, рассматриваете мои предложения по учениям на территории Беларуси. Проведем в начале года, там военные согласуют. В марте, в феврале, не знаю, когда они решат. Лукашенко і Пуцін публічна гавораць пра перспектывы інтэграцыі ў самых розных галінах. Да прыкладу, раней размаўлялі пра ўвядзенне адзінай валюты, што, праўда, аб'яднанне рублю адклалі на непэўны час. Понятно, что Лукашенко не самый приятный пассажир для Кремля, потому что в наших традициях требуется, чтобы вассал был постоянно послушен, присягал и исполнял любой приказ. А Лукашенко, конечно же, пытается играть такого хитрого политика. Я думаю, что отнюдь не готов Лукашенко идти на создание единого валютного центра. И, в общем, конечно же, белорусская элита не хочет утрачивать своих конкретных руководящих позиций и там куда-то вливаться. Заявил Лукашенко на сустрэчы з Пуціным. Я вам очень благодарен, очень благодарен. І тут жа распавёў, як Кремль выконвае любыя просьбы з Менску. Каментару ад Пуціна на гэтыя словы не было. Затым абодва палітыкі адправіліся на лёд. Юлія Лабанова, Ян Маравіцкі, Белсад. І дапамагала Расія. Беларускую эканоміку ўсё ж чакаюць яшчэ больш няпростыя выпрабаванні. Гаворка нават не пра заходнія санкцыі. Не меншую пагрозу эканамічнаму стану Беларусі нясуць дзеянні акурат усходняй суседкі. Падрабязней у наступным сюжэце. Новы год, новы выклік для айчыннай нафтаперапрацоўчай галіны. З 1 студзеня стаўкі экспартнага мыта на нафту і асноўныя нафтапрадукты знізяцца амаль на траціну. Адмыслоўцы тлумачаць гэта чарговым этапам так званага падатковага манеўру Расіі, услед за якой мы пераглядаем мыта. Беларусь шмат гадоў была ў якасці такога нафтавага эмірата. Менавіта таму
што падаткі былі вельмі спрыяльныя для таго, каб нафта ўязджала ў Беларусь, перапрацоўвалася, а потым праз розныя схемы частка трапляла зноў абра ў Расію, а частка вывозілася, экспартавалася ў краіны Еўразвязу. Падатковы манеўр Расіі гэта паэтапнае з 2019 да 2024 года скарачэнне экспартнага мыта на нафту і нафтапрадукты ў залежнасці ад сусветных коштаў на нафту. Раней мыта не спаганялася з паставак на ўнутры расійскі рынак і з продажу ў Беларусь у межах квоту. Гэта дазваляла нашай краіне зарабляць на розніцы коштаў, перапрацоўваючы бязмытавую нафту і перапрадаючы ды забіраючы мыта ў беларускі бюджэт. Гэта было для Беларусі недзе там 5-7% ВУПу, гэта шмат было грошаў. Расійскі падатковы манеўр уплывае і на кошты нафты для беларускіх заводаў. Зніжка, з якой тыя набывалі расійскую сыравіну, была прывязаная да экспартнага мыта. Але з кожным годам кошт чорнага золата для беларускіх прадпрыемстваў набліжаецца да рынкавага. Штогадовыя страты беларускай эканомікі ад манеўру ацэньваюць не менш, чым на $1 мільярд. Да 2024 года Беларусь, паводле прагнозаў, недалічыцца штонайменей 10 мільярдаў. Каждый год потери для белорусского бюджета будут все больше, больше и больше. Поскольку мы где-то примерно в половине пути, можно говорить о цифрах порядка 4-5 миллиардов долларов. Сваім нафтаперапрацоўчым прадпрыемствам Расія кампенсуе адмову ад экспартнага мыта праз зваротны акцыз. Лукашенко патрабаваў ад Уладзіміра Пуціна кампенсацыі для беларускай эканомікі. Аднак максімум, што атрымліваў, чарговы крэдыт. От безысходности, скажем, белорусская сторона вынуждена просить эти деньги у Российской Федерации. Естественно, конечно же, это, как правило, все делается на условиях возвратности и на условиях платности, да, то есть заложены проценты какой-то, значит, тот, кто выдает эти деньги, он, естественно, выдает их под процент. У Крамлі настойвалі, што пытанне кампенсацыі для Беларусі можа разглядацца толькі пасля уніфікацыі падатковага заканадаўства дзвюх краінаў, якое фактычна адбылося з падпісаннем інтэграцыйных дарожных мапаў. Але пра субсідыі ды кампенсацыі для беларускіх НПЗ пакуль не чуваць. Ситуация у Лукашенко зараз не такая, каб ён мог на нечым так настойваць. Ён не ў такой ситуации. Ему зараз не про компенсацию думать, а хотя бы неяк кредиты российские выбить. Он и гэта пакуль што зрабіць не может. Прадукцыя нафтаперапрацоўчай галіны складае чвэрць ад усяго беларускага экспарту. Калі ўлады не знойдуць, як скампенсаваць расійскі падатковы манеўр, то з улікам эканамічных санкцыяў аналітыкі Міжнароднага валютнага фонду прагназуюць моцны удар па эканоміцы нашай краіны ды рэцэсію. Алесь Баразенко, Марыля Дакуцька, Белсат. Праваабаронцы прызналі палітвязнямі яшчэ 6 асобаў. Цяпер у нашай краіне 967 зняволеных паводле палітычных матываў. Палітвязням прызналі стваральніка крамы «Сімбал Бюай» Паўла Белавуса. На яго завялі крымінальную справу за арганізацыю і рыхтаванне дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак. Тым часам сыну Віктара Бабарыкі Эдуарду выставілі новыя абвінавачванні – распальванне варожасці і арганізацыя масавых беспарадкаў. Яму пагражае да 20 гадоў пазбаўлення волі. На 5,5 мільярдаў рублёў ляжыць на складах непрададзенай прадукцыі. Паводле Белстату, амаль палова з яе на буйных прадпрыемствах прамысловасці Меншчыны. Калі параўноўваць стан на 1 снежня з леташнім, грашовая ацэнка складскіх запасаў вырасла на 187 мільёнаў рублёў. Гэты пад'ём звязаны з тармажэннем прамысловасці. Апроч таго, у снежні набылі сілу санкцыі Злучаных Штатаў у дачыненні Беларусь-Калію. У красавіку маюць набыць сілу санкцыі супраць беларуская калейная кампаніі і яе дачыннага прадпрыемства ў краіне. Таму з вясны дынаміка вытворчасці можа яшчэ больш запаволіцца, а ўзровень складскіх запасаў падвысіцца. З 2020 года, паводле экспертаў, у Беларусі ліквідаваныя больш за 500 грамадскіх арганізацый. Кропкавыя ліквідацыі пачаліся ў пачатку 2020 года, а масавыя ў ліпені 2021. Больш падрабязна Алена Дубовік. Ліквідацыя НК не новая гісторыя для Беларусі. Першая хваля ліквідацыі адбылася ў 1999, а другая ў 2001-2004. Але ж такога ціску, як цяпер, НК сапраўды ніколі не ведалі.
Пад ліквідацыю трапілі нават найстарэйшыя грамадскія арганізацыі, якія працавалі з 90-х. «Вясна», Беларуская асацыяцыя журналістаў, Беларускі хельсінскі камітэт, Таварыства беларускай мовы і беларускай школы. Ці можна казаць, што адбылася нейкая катастрофа? Вообще оказывается очень серьезное давление на организации гражданского общества. Потому что помимо ликвидации мы наблюдаем случаи и административного уголовного преследования гражданских активистов. Сейчас 8 правозащитников, например, представители организации гражданского общества находятся в местах лишения свободы. За грамадскую актыўнасць каралі і раней. 17 асобаў прыцягнулі да крымінальнай адказнасці. Артыкул, які прадугледжваў адказнасць за дзейнасць незарэгістраваных або пазбаўленых рэгістрацыі недзяржаўных арганізацыяў, скасавалі 3 гады таму, а цяпер вярнулі. Гэта не мае аніякіх адносінаў да закону, да асноўнага закону. Гэта проста карныя метады, рэпрэсіўныя метады, якія ўжывае улада для таго, каб іншадумцаў выціснуць з краіны, пасадзіць, прымусіць замаўчаць. Каб пазбегчы пераследу, многія актывісты вымушаныя пакінуць Беларусь. Про тех, про кого я могу что-то знать, часть сидит, часть уехала, часть где-то легла на дно, и понятия не имею, где они сейчас. И как вот сейчас, я сколько знаю, какие-то инициативы хотят на референдуме снова начинать делать какую-то кампанию наблюдения, и мне сложно представить, как они это будут делать, где они будут брать волонтеров. Выехаў і Сергей Драздоўскі, дырэктар офісу правоў людзей з інваліднасцю, найбуйнейшай і фактычна адзінай праваабарончай арганізацыі такога кірунку. Яе таксама закранула рашэнне аб ліквідацыі. Куды цяпер у Беларусі можа звярнуцца чалавек з інваліднасцю, правы якога парушаюцца? Казаў пра арганізацыі людзей з інваліднасцю, якія ёсць зараз на Беларусі. Ну, так вот мысліць усё. Мой опыт кажа мне, што гэта амаль што нулевы эфект. Агулам улады знішчылі каля 200 недзяржаўных арганізацыяў. У чым не бачаць праблемы? Выражем всех мерзавцев, которых вы финансировали. Але можа дзяржава заменіць гэтыя ўсе НКО, якія ліквідавала? Организация гражданского общества – это такая связь. Вообще, в идеале, это такая связь между людьми и государством. Они как раз-таки в том числе осуществляют функцию общественного контроля, например, за государством, за принятие решений, за политикой и так далее. То есть вот это в том числе функция организации гражданского общества. Соответственно, государство не может заменить. То есть государство – это не тот инструмент, который может заменить организацию гражданского общества. Некаторыя НДА ўсё ж спрабуюць адстаяць сваё права на працу і дапамогу людзям. 17 студзеня ў Вярхоўным судзе разгледзяць скаргу грамадскай арганізацыі «Звяно» на пастанову аб ліквідацыі. Алена Дубовік, Белсат. Новы 2022 год. Шматлікія беларусы, як ніколі, іх многа зараз будуць сустракаць за мяжой, вымушаныя гэта рабіць. Але ўсіх іх будуць аб'ядноўваць навагодныя кулінарныя традыцыі. У наступным сюжэце мы раскажам пра тое, колькі каштуе накрыць традыцыйны стол у міграцыі і параўнаем яго кошт у Літве, Польшчы, Украіне і Беларусі. Да Новага году лічаныя дні. Аліўе, курыца, рыба, між іншага, будуць на святочным стале беларускай сям'і. Ад 70-80 рублёў до 300-400 складаюць рахункі перад святочных закупаў беларусаў, распавяла Белсату касір адной з менскіх крамаў, што пажадала застацца інкогніта. Ось зеляніна для святочного стола, огурок, оливки. А таксама доктарская каўбаса, сыр, сала, нарэзаныя салямі, буракі, садавіна і агародніна для салатаў. Харчы для святочных страваў Алеся Дамковіч набываў у віленскіх крамах. Мужчыне давялося пераехаць з Беларусі ў Літву. Агульны кошт навагодняга стола спадара Алеся склаў 86 беларускіх рублёў. Такі столы, он цалкам не накладны, вельмі эканамічны. Часу не трэба шмат затрачваць на прыгатаванне і вялікіх сродкаў таксама для гэтага не трэба. Вельмі стандартны і, скажем так, і традыцыйны стол для нашай мясцовасці. Беларус Артур Прыходзька разам з сям'ёй зараз жыве ва ўкраіне. Закупы на Новы год ён робіць на абалонскім рынку. Там танней, чым у супермаркетах, і можна набыць фермерскую прадукцыю, мёд, сыры, хатнюю птушку. Паводле Артура навагодні стол, які будзе ламіцца ад ежы, можна накрыць за 90-110 беларускіх рублёў. Покупаем мы мандарины, хурму. Это набор новогодний.
Ну, еще лимоны, апельсины. Как бы, ну вот все. Все пока. Еще покупаем курицу или же утку делаем как бы на всю семью. Ну и, естественно, овощи. Такім чынам каўбаса з салямі, нарэзаная 100 грам, найдаражэйшая ў Літве. Бляшчанка гарошаку найбольш каштуе ва ўкраіне. Кілаграм курыцы танней за ўсё ў Польшчы. Самая дарагая бутэлька шампанскага ў Беларусі, а мандарыны ў Літве. Уражваюць кошты на беларускія агуркі. Яны амаль у 1,5 разы даражэй за астатнія. Гэтак найбольш дарагі набор з такіх прадуктаў выйшаў у Літве, таннейшы ў Польшчы. Аднак розніца ў кошце прадуктовага кошыка ў 4 краінных суседках не такая вялікая, як розніца ў заработнай плаце. Паводле статыстычных дадзеных, самы высокі сярэдні заробак у Польшчы прыблізна 2230 беларускіх рублёў, тады як у Беларусі самы нізкі і складае каля 930 беларускіх рублёў. Па выніках апытання беларускага эканамічнага даследчага цэнтру бюро, болей за 36% беларусаў вымушаны эканоміць на ежы. Безусловно, произошел рост цен, это признают все. Инфляция вышла за пределы целевого показателя. Вообще Центробанк планировал инфляцию на этот год в размере до 5%. В итоге она складывается на уровне около 9%. И многие люди говорят о том, что особенно повысилась цена на их продуктовую корзину. На тое, што ў гэтым годзе ў беларусаў будзе больш сціплы Новы год, уплывае не толькі інфляцыя, але і палітычная сітуацыя ў краіне. Нашы падпісанты каментуюць надыходзячыя святы наступным чынам. Ніякага стала. У Новай Беларусі трэба святкаваць. Цяпер не час. Да ў мяне грошай 2 рублі засталося. Не да святаў другі год фашызму ў краіне, нахабна ў адкрытую. Не ашчаджаю, бо навагодняга стала не будзе. Ціха паглядзім Ціхановскую, вып'ем па куфлі за ўсё добрае, што мусіць здарыцца. Святкаваць Новы год ці не, кожны вырашае сам. А разам будзем верыць у тое, што 2023 год усе беларусы будуць сустракаць за дамашнім святочным сталом на сваёй радзіме. Наста Печанькова, Белсат. Ну так, людям яшчэ трэба плаціць за кватэру. Як бы мы не ашчаджалі, Новы год сустракаць трэба, ён хутка набліжаецца. А ці можна вырашаць з Лукашэнкам геапалітычнае пытанне? Чаму Крэмль усё трымае Лукашэнку на ланцугу і не спяшаецца яго адсоўваць? Гостем сённяшняй размовы Цыганкова будзе палітычны аглядальнік беларускай службы «Радыё Свабода» Сергей Навумчык. Мы ж аб'ектыў на сёння заканчваем. Да пабачэння.